Была і няма фартовая карта, як дурані на верхняй паліцы плацкарта, ад Мінск пасажырскі да станцыі Тартар. Даруйце, маці, тата, учора на крылах, а сёння накрыла ваш сын у палоне ментальнай магілы. Такія мае дарагія навіны, жыццё падкідае на вілы. На вілы на верхняй паліцы плацкарта з уласных ванітаў падняцца без шансу. Канечны прыпынак, станцыя Тартар. Не нож з пісталетам, а пацеры, пацеры, вяроўкаю прорву скідайце вы, дайце мне, вежа Давідава, Божая маці, цягні мяне з гэтай гразі. Не нож з пісталетам, а пацеры, пацеры, вяроўкаю прорву скідайце вы, дайце мне, вежа Давідава, Божая маці, цягні мяне з гэтай гразі.